жыхары этого цудоўнага куточка беларускай зямлі, старадарожчыны і старых дарог. Вось і падышоў да заканчэння наша свята, якое дэманстравала вам сёння старажытнае майстэрства, добра вядомае старэйшаму пакаленню нашых жанок і ўжо добра вядомае і малодшаму пакаленню, якое сёння складала больш за палову удзельнікаў гэтага цудоўнага свята конкурсу, за якое, канешне, шчыры дзякуй гаспадарам старадарожчыны, старых дарог. Это дзякуючы ім, а таксама ўпраўленню культуры, безумоўна, Мінгарвыканкама, Мінскага абласному цэнтру народнай творчасці, гэтае свята стала ўжо брэндам старадарожчыны. І будзем спадзявацца, будзе праводзіцца гэтак жа рэгулярна, як праводзілася оно дагэтуль. Ну што, на памяць пра гэтую падзею усе удзельнікі свята конкурсу атрымаюць памятныя дыпломы. З іх мы выбралі, з гэтых удзельнікаў, таксама прызёраў, лаўрэатаў, якія атрымаюць да дыплома яшчэ і прызы. Ну, а ўсе удзельнікі, канешне, атрымаюць, мы не сумняваемся, зарад бадзёрасці, творчай бадзёрасці, і ўсё гэта выльецца ў вынікі наступных святаў. Я вот добра памятаю самае першае свята 2000 года, параўноўваю зараз з гэтым святам. Просто такая прыемная дынаміка. Так расце колькасць удзельнікаў, так расце колькасць моладзі, і гэта радуе душу. Будзем спадзявацца, што эта дынаміка будзе расці з кожным годам ад свята і да свята. Ну а зараз на памяць пра наша сённяшняе свята узнагародзім дыпломамі яго удзельнікаў. Мне дапаможа ў гэтым наша журы. Ну, Ірыну Яскевіч усе ведаеце, і ў сваім раёне, і не ў сваім. Що сірі на